Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Мінулы тыдзень выдаўся багатым на скандалы і двусэнсоўныя заявы. Хацеў пералічыць, але спойлерыць не буду, таму што сёння ў нас адмысловы госць, з якім мы і падвядзем, так бы мовіць, вынікі гэтага скандальнага тыдня. Палітычны аглядальнік інфармацыйнай кампаніі «Белапан» Александр Класкоўскі. Добрый день, спадар Александр. Вітаю. Спадар Александр, а давайте я вот спачатку так... затравку такую запусціў, што багаты на скандалы, двусэнсоўныя заявы, але можа я перабольшыў, ці сапраўды ці было ці не было, вот пра што пагаварыць? Было, і я думаю, што можа і ранавата яшчэ вынікі тыдня падводзіць. Вось цяпер у гэтыя хвіліны выступае якраз афіцыйны лідар на з'ездзе прафсаюзаў, але ж мы ведаем, што ён можа выказацца не толькі на прафсаюзную тэматыку, а і хаўрусніку ўсходняму перцу падсыпаць. Так што я б тут яшчэ пакуль кропку не ставіў, а ставіў бы шмат кропкі. Але з таго, што было, ўжо ёсць пра што пагаварыць. Так што давайте болей прадметна тады абмяркуем. З чаго пачнем? У прынцыпе, я б такія тры тэмы абазначыў. Гэта такое нафтавая вайна, закончылася яна, не закончылася. Не закончылася. Не закончылася. Так, потым гэта скандал з паходам еўрадэпутатам у палату прадстаўнікоў, і вось такая апошняя, это двусэнсоўныя заявы Лукашэнкі наконт ЕАЭС і пудрыць мазгі. З чаго пачнем? Ну, давайте, можа, з гэтага казусу, з той сустрэчы, якая сарвалася. Да, еўрадэпутаты прыйшлі нібыта на запланаваную сустрэчу з дэпутатамі Беларускай палаты прадстаўнікоў. Я нават атрымаў афіцыйнае запрашэнне папрысутнічаць на этой сустрэчы з прэс-службы з беларускага боку. І вот не атрымалася. Шмат розных версій і пра тое, што яны пайшлі, але вот вырашылі схітрыць, там пра нейкія падземныя праходы і калідоры забруджаныя будаўнікамі. На ваш погляд, все ж таки, як была сітуацыя? Ну так, сапраўды, трошкі цьмяная гісторыя. Магчыма, мы не ўсе дэталі ведаем. Тут тэлеграм-каналы некаторыя свае версіі зліваюць, але я стаўлюся да тэлеграм-каналаў насцярожана, бо гэта могуць быць укіды зацікаўленага боку. Так ці іначай, вось у сухой астачы тое, што ўсё ж такі тут беларускі бок даў маху, таму што госці выставілі пэўныя умовы, і гэтыя умовы не былі выкананы, калі казаць коротка. Глядзіце, вось па гарачых слядах Андрэй Савіных, кіраўнік адпаведнай камісіі міжнароднай палаты прадстаўнікоў, сказаў толькі, што па віне еўрапарламентароў не адбылася гэтая сустрэча, яны за 15 хвілін да пачатку раптам яе скасавалі. Але не патлумачыў чаму. А вось мы ж з вамі дапытваліся ў той самы дзень пазней у еўрапарламентарыя з Літвы пана Аўштравічуса, чаму так адбылося, і той коротка і зразумела сказаў, што была дамова пра сустрэчу на нейтральнай тэрыторыі, а гэта дамова ў выніку была парушана. То бок, падвялі, падставілі, груба кажучы, еўрапейцаў. Чакайце, вот ён сказаў, што была дамова пра нейтральную тэрыторыю, але потым ён ўсё ж такі прызнаў, што дамаўляліся сустрэцца ў будынку дома ўрада, кабінет там называўся і гэтак далей. Вот ўсё ж такі, дом урада, гэта ўжо не нейтральная тэрыторыя. Так, сапраўды, вось гэтыя умоўнасці, яны, кладучы руку на сэрца, трошкі смешнаватымі выглядаюць. Сапраўды, глядзіце, у адным крыле дома ўраду, так бы мовіць, не кашэрна, не комвільфо сустракацца, калі ж тыя ж людзі, там, Савіных, можа, Давыдзька, не ведаю, хто там канкрэтна, пераходзяць у іншае крыло, то ўжо ўсё нармальна. Як казаў Астап Бендер, тут за ратункам
Заратустра не дазваляе, а там уже гэты Заратустра дазваляе. Смешнавата выглядае, але тут у гэтай вось сітуацыі, у гэтай гісторыі, якая на мяжы анекдоту, адлюстравалася ўся вось гэтая дваістасць цяперашняй палітыкі па лініі Мінск-Брусель. Еўропе, грубо кажучы, і хочацца і колецца, таму што ёсць практычныя патрэбы, каб весці дыялог з беларускім бокам, з беларускімі ўладамі менавіта. Ну, разам з тым, Еўропа ўсё ж таки не можа адсунуць канчаткова ў бок свае каштоўнасці і змерыцца. Хоць у голас не кажуць цяпер, што тут апошняя дыктатура Еўропы, але бачыць, што і ніякага рыўка да дэмакратыі тут не адбылося. Вось гэтая дваістасць сітуацыі, яна накладае свой адбітак на ўзаемаадносіны, плюс няма даверу. У гэтай сітуацыі высветлілася, што ніжэй за плінтус узровень узаемнага даверу. На жаль, гэта вось такія рэаліі, і тут, канешне, можна пасцябацца, некаторыя ў сацыяльных сетках так і робяць, менавіта з гэтых еўрапейцаў. Вось такія яны, маўляў, двухаблічныя. Глядзіце, увогуле, калі трошки адкруціць назад, калі Еўропа пасля Крыма узяла курс на гэты вось прагматычны дыялог з беларускімі ўладамі, то шмат камянёў у яе бок паляцела найперш з лагера беларускай апазіцыі, што здрадзілі дэмакратыі і гэтак далей. Але давайте паставім сябе на бок еўрапейцаў. Ім трэба весці эканамічныя справы, весці нейкі бізнес. Беларусь так размешчана, што тут вялікі транзіт, тут мігранты гэтыя праз мяжу туды пешшом лезуць. Усе гэтыя праблемы трэба вырашаць. Ну і з кім вырашаць? Што ім ісці дамаўляцца з адзіным кандыдатам, якога яшчэ не выбралі ад апазіцыі? Яшчэ невядома, чым гэтыя праймеры скончацца, ўжо там таксама свой ланцуг скандалаў. Ці ісці там у офіс партыі БНФ, якая за гэты офіс нават сплаціць не можа аренду. Я трошки утрырую сітуацыю, але сапраўды еўрапейцы мусяць дамаўляцца з тымі, хто трымае сітуацыю ў краіне пад сваім кантролем. І яшчэ болей, яны цяпер, чаму пасля Крыма, я кажу, змянілася лінія, яны ўпісваюцца фактычна за незалежнасць Беларусі. Асобнае пытанне, наколькі яны моцна ўпісваюцца, але тым не меней, і гэта добра. Чым болей у Беларусі будзе Еўропы, тым меней тут будзе Расіі, тым меней будзе Саўка. Таму я не згодны з тымі, хто ставіць пытанне так катэгарычна, з такой, так бы мовіць, чыстаплюйскай пазіцыі, што пакуль тут рэжым не перакуецца, не стане белым і пухтатым, то ніякіх кантактаў. Ізаляцыя, яна на шкоду незалежнасці. Таму, з аднаго боку, прынцыпы і патрабаванні хай застаюцца. І, дарэчы, Лукашенко выпусціў усё ж палітвязняў. Усё ж такі ён пэўныя крокі, хай і невялікія насустрач Еўропе зрабіў. Каб не было гэтага кантакту і зацікаўленасці, можа было і, напэўна, было б яшчэ значна горай у Беларусі. Таму я б тут не кідаў камяні надта ў еўрапейцаў. Ну, тут я з вами пагаджуся. У тым яшчэ я шмат разоў кантактаваў з рознымі еўрапейскімі палітыкамі і пытаўся у іх, так што сапраўды вот пытанні правоў чалавека, дэмакратызацыі Беларусі для вас адышлі там з першага другога ўжо на які-то там трэці, чацвёрты план. Яны кажуць, калі шчыра, то нават на пяты, шосты. На першым месцы гэта незалежнасць, а незалежнасць умацоўваецца як не толькі палітычнай, але эканамічнай падтрымкай. І сапраўды на сёння вот я з вами пагаджуся цалкам, найперш, каб было больш Еўропы, менш Расіі і больш незалежнасці, а яны на гэта і іграюць. Тым не менш, вот як вы лічыце, ну, атрымалася такая сітуацыя з сустрэчай у доме ўраду. Ужо не будзем разбірацца, там, хто вінаваты, хто там схітрыў, там, каму там што не пайшло, але як вот спадар еўрадэпутат нам з вами сказаў, што ў той жа дзень вечарам планавалася нефармальная сустрэча там за кубачкам кавы з тымі же самымі дэпутатамі беларускага парламенту. Сустрэча не адбылася. Уже нібыта беларускі бок праігнараваў гэтую сустрэчу. Вот ці правільна, на ваш погляд, яны зрабілі? Ну, у мяне пра вось гэтую гісторыю няма інфармацыі, не ведаю там зноў жа нюансаў, але ведаеце, калі увогуле вось пра увесь гэты канфлікт, які насамрэч не варты выедзенага яйка, меней трэба амбіцый з беларускага боку. Трэба панам дэпутатам памятаць, як
выбіраўся гэты парламент. І мы ж ведаеце, я ў Фейсбуку напісаў в свой час, што калі гэта выбары, то я папа рымскі. Таму скажыце дзякуй, што да вас яшчэ прыязджаюць і з вами хочуць гаварыць. Тут, ведаеце, не тая сітуацыя, каб так ужо дэманстраваць свой гонар, таму што мы ж ведаем, якія былі выбары нават горшыя, чым папярэднія ў парламент восеньскі. Увогуле зрабілі стэрыльную палату, і гэта ўжо асобнае пытанне, чаму. Я думаю, што Александр Лукашенко трымае ў галаве ўжо і гэтыя цяжкасці з Расіяй, і прэзідэнцкія выбары, яму трэба, каб поле было чыстае, каб ніякіх нават такіх найменшых чыннікаў, якія маглі б яму перашкодзіць атрымаць чарговую элегантную перамогу. Так што парламент яшчэ той у нас. Па еўрапейскіх мерках гэта ніякі не парламент. Ну вось вы кажаце, менш гэтай пыхі з аднаго боку, але з другого боку, вот у той жа дзень, як эта сустрэча сарвалася, ці на наступны ўжо не важна, але спадар Олег Гайдукевич, таксама сябра камісіі па міжнародных справах, дарэчы, напісаў у Фейсбуку сваім, што у Еўрапарламенце, у Еўропе розныя палітычныя там цячэнні, шмат розных партый з рознымі палітычнымі поглядамі, і вот няма чаго глядзець, звяртаць увагу, як сябе паводзілі гэтыя, вот што зараз прыехалі, яны, можа, там якія-небудзь там, ну, вельмі дрэнна, скажем, мягка ставяцца да нашай краіны. Не далей, вот як праз які-небудзь месяц ці яшчэ меней, я прывязу сюды іншых еўрадэпутатаў з іншай палітычнай пазіцыяй, з якімі мы будзем тут сустракацца, абдымацца і ўсё, што робяць гэта. Неяк зменіць, вот важна, гэтыя прыехалі ці тыя? Ну, натуральна, што еўрадэпутаты розныя. Адрознена ад беларускага парламента, там розныя погляды, розныя плыні і гэтак далей. Вось у гэтым плане трэба вучыцца якраз у Еўропы. Але, з іншага боку, гаворка ж пра пусты піяр. Ну, сустрэнуцца, ну, зробяць фотку на памяць, там можна закінуць гэта не толькі ў сацыяльныя сеткі, але і ў дзяржаўныя медыі. Дзяржаўныя медыі гэтым і займаюцца. Яны трубяць, там, Лукашенко выехаў у Аўстрыю, ўсё ўжо прарыў у Еўропу і гэтак далей, хоць мы бачым, надта не ляжыць у яго стос запрашэнняў на сённяшні дзень, і ўсё адно, хоць і не называюць апошнім дыктатарам, але з распасцёртымі абдымкамі Еўропа не сустракае. Тут пытанне ў тым, каб беларускія ўлады рабілі нейкія канкрэтныя крокі. Еўропа сёння гатова трошкі сапраўды прыплюшваць вочы на пэўныя там грахі беларускага палітычнага рэжыму дзеля таго, каб падтрымаць незалежнасць. Дык трэба ўсё магчымае рабіць менавіта, каб быў сустрэчны рух. Але ж цяпер глядзіце, на сённяшні дзень фактычна гэта ўжо агульнае месца у экспертаў. Яны кажуць, што дачыненні Беларусі з Еўропай быў такі перыяд, сапраўды, калі яны хутка нармалізаваліся, але цяпер як быццам у нейкую шкляную сцяну упёрліся. Пра што далей гаварыць невядома, таму што далей ужо трэба беларускаму боку рабіць нейкія канкрэтныя крокі. Ну, там, і, канешне, еўрапейская бюракратыя таксама, напэўна, іншым разам доўга вырашае пэўныя пытанні, якія там звязаны з допускам на еўрапейскі рынок, але ж найперш трэба мець што прапанаваць на гэты рынок. Гэта ў Расію, і то ўжо ў Расію цяжка прапіхнуць тавар такой сярэдняй якасці, таму што там рынок становіцца ўсё болей канкурэнтны. А ў Еўропу тым болей. І гэта прадукцыя савецкіх монстраў сацыялістычнай індустрыі там надта не патрэбная. Глядзіце, як толькі Расія прыціснула з нафтай, так адразу абваліўся беларускі экспарт у еўразвяз. Трубілі пра гэту дыверсіфікацыю, ставілі задачу, каб на 3 кошыкі, так бы мовіць, па 3 азімутах роўны быў гэты экспарт, а цяпер палова гандлю на Расію, а ў Еўрасаюз зменшыўся. Вось і ляснулася ўся ваша дыверсіфікацыя, таму што эканоміка саўковая, таму што дагуляліся ў гэтую братнюю інтэграцыю, прывязалі да Расіі. Дык трэба думаць, як выграбаць з гэтай сітуацыі. А ў нас што? У нас вялікія начальнікі па-ранейшаму, жестачайшы спрос і ўсё. Трэба думаць, на чорта нам, гэта ўжо іншая трошкі тэма, я, можа, забягаю, але на чорта нам гэтыя 24 мільёны тонн нафты. Можа, нам дастаткова на нашых гэтых 2 НПЗ перапрацоўваць там 8 мільёнаў, напрыклад, каб на ўнутраныя патрэбы, ну і трошкі на самыя маржынальныя рынкі знешнія кшталту украінскага. Але ж мы гэта нічого не бачым.
один момант тое, што відавочна правалілася гэта гульня ў братнюю інтэграцыю з Расіяй, а другі момант, што ніякай альтэрнатывы не прапануецца, і беларускі караўнік па-ранейшаму, зноў жа я забягаю наперад, але я думаю, што на гэту тэму мы болей падрабязна пагутарым. Учора літаральна ён выступае, з аднаго боку ён разбіў у пух гэтую інтэграцыю і з Расіяй, і ў еўразійскім фармаце, што там целяпаемся і гэтак далей, а з іншага боку мы будзем працягваць, і нават у нас новая там праграма паглыблення інтэграцыі ёсць у кішэні. Так што вось гэта і ментальная, і эканамічная прывязка да Расіі, яна сёння выглядае вось, ну, такім галоўным чыннікам, які стрымлівае сапраўды стварэння мацнейшых нейкіх апораў незалежнасці. Ісці трэба насустрач Еўропе. Давайте завершым тэму еўрадэпутатаў. Я недарэмна узгадаў вот Гайдукевіча з яго словамі, што я прывязу іншых вам. Все ж такі, з гэтымі не атрымалася, прывязуць іншых, з тымі атрымаецца, і сустрэцца, і пагаварыць, і кавы папіць. Але ўсё ж такі, вот эта сітуацыя з гэтай дэлегацыяй Еўрапарламента, яна нейкім чынам паўплывае на адносіны сённяшнія, якія б яны не былі, паміж Беларусю і Брусэлем, Беларускай палатай прадстаўнікоў і Еўрапарламентам? Я думаю, што гэта істотна не паўплывае. Гэта вось такі крыўдны казус, але не болей за тое. Насамрэч ёсць іншыя чыннікі болей значныя, і вось я зноў жа згадваю, як мы гутарылі з гэтым еўрапарламентарыем з Літвы Аўштравічусам, і памятаеце, я і вы задавалі яму пытанні пра беларускую АЭС, і тут адразу ён, так бы мовіць, з прадстаўніка Еўропы ператвараўся ў тыповага літоўца, які пачаў эмацыйна, вельмі рэзка казаць, што, маўляў, што нам цяпер сядаць на валізкі там у Вільні і ў любы момант чакаць, што эвакуацыя будзе. Карацей, гэта вельмі балючае пытанне. Чаму я пра гэта згадаў? Таму што гэта якраз звязана з дачыненнямі па лініі Мінск-Брусэль. Бо гэта ж сакрэт палішынеля, што менавіта Літва блакуе падпісанне пагаднення паміж Беларусю і Брусэлем аб прыярытэтах партнёрства. У сваю чаргу, пакуль не будзе падпісана гэтае пагаднення, няма гаворкі пра базавае пагаднення, якое маюць ужо іншыя постсавецкія краіны даўно, а ў Беларусі няма на сёння нарматыўна-прававой базы дачыненняў з Брусэлем. І зноў жа гэта ўжо асобнае пытанне, асобная тэма, але на чорта было тую АЭС там будаваць? На чорта яе было ўвогуле будаваць? Сёння высвятляецца, што нам не трэба столькі гэтай электраэнергіі. Літоўцы яе купляць не збіраюцца, яны ўжо падбілі на байкот і латышоў, і эстонцаў. Украіна там таксама робіць заявы, што мы не будзем беларускую электраэнергію купляць, таму што ім трэба дэманстраваць салідарнасць з Еўропай. Карацей, у пастцы апынуліся. І гэты крэдыт, там же до 10 мільярдаў долараў, які трэба выплачваць Расіі. І зноў жа мы ведаем, Лукашенко спрабаваў там у Сочы закінуць Пуціну пытанне, каб трошкі улагодзіць, змякчыць умовы гэтага крэдыту, каб пазней пачалі выплачваць, і працэнт, каб быў меншы, але ж Расія таксама ўпёрлася рогам і не ідзе на гэта. Карацей, вось трапілі як шчупак у нерад з гэтай АЭС. Давайте перейдем до темы, якую вы уже закранули, выказыванне Александра Лукашенко наконт Еўразійскага Саюза, про тое, что нехта там телепаецца, нехта там невядома што робіць і пудраць мозги один аднаму. Пул першага адразу это телеграм-канал написал про тое, что вы не думаете, гэта тут не там пайшла размова про ізноўку там інтэграцыю ці інкарпорацыю і не про тое, што нам гэта вот не патрэбна саюзная дзяржава, а вот менавіта пра тое, як наладзіць лепшую працу ў межах Еўразійскага Саюза. Всё ж такі, што за гэтымі словамі і гэтымі двусэнцоўнымі заявамі стаіць? Ну, па-першае, Лукашенко адвёў душу, таму што Михаил Мясніковіч, ён жа на сустрэчы з Мясніковічам усё гэта выказваў, хоць ён цяпер і на высокай інтэграцыйнай пасадзе, але свой чалавек. І ён праз свайго чалавека рэтрансляваў пэўныя рэчы і для беларускага электарату, і для Крамля. Па-першае, Лукашенко ўжо рыхтуецца да прэзідэнцкай кампаніі, і ў прыватнасці ён асвойвае вось гэты вобраз незалежніка, які выкрывае падступную імперыю, которая тут вось кінула, як ён кажа,
можа і грубейшы ён выразы ўжывае, кшталту ракам паставіла там па вуглевадародах. Гэта такі антыімперскі піяр, частка ўжо перадвыбарчай кампаніі. Але гэта не ўсё. Ну, яшчэ Лукашенко тлумачыць электарату, чаму ён будзе жыць горай, што вінаваты зноў жа вось гэтыя крамлёўскія, так бы мовіць, якія абяцалі адно, а насамрэч потым, груба кажучы, дулю паказалі. Але гэта яшчэ і месседж Крамлю таксама. Глядзіце, Лукашенко фактычна ужыў такі лёгкі шантаж. Ён нагадаў Мясніковічу, што ёсць жа ў гэтым еўразійскім звязе права вета, ім жа можна скарыстацца. Гэта намёк на тое, што Беларусь можа блакаваць, і яна так ужо рабіла, пэўныя рашэнні ў фармаце еўразійскага звязу. Потым Лукашенко нават выказаўся ў тым духу, што, маўляў, калі мы там не дамо рады, то трэба разбегчыся, хай кожны выбірае свой шлях. Я не даслоўна, але сэнс быў такі. Гэта такі лёгкі намёк, што калі што, дык мы можам і саскочыць і выйсці з гэтай еўразійскай інтэграцыі. Зразумела, Лукашенко насамрэч гэтыя чырвоныя рысы пераходзіць не будзе, але вось ён трошкі казыча Крамлю нервы гэтым. І яшчэ адзін цікавы момант. Здавалася б, калі так табе не падабаецца гэта інтэграцыя, на што ты новы праект нейкі высоўваеш. Ён сказаў, што ў траўні мы тут у Мінску падпішам новы дакумент пра, так бы мовіць, паглыбленую інтэграцыю ўжо ў еўразійскім фармаце да 2025 года. Але тут ёсць глыбокая такая хітрая задума. Лукашенко мяркуе, на мой погляд, забіць двух зайцоў. Па-першае, калі акцэнт перанесці на еўразійскі фармат, то можна выслізнуць, адбаярыцца ад гэтых вось дарожных мапаў паглыбленай інтэграцыі ў фармаце двойкі, бо яны надта ж муляюць беларускаму боку, яны пагражаюць тым, што давядзецца ахвяраваць кавалкамі суверэнітэту. Ну, гэта шмат на гэтую тэму гаварылася. Таму выслізнуць вось ад выканання гэтых дарожных мапаў, адсунуць у бок, у нас жа вось фармат пяцёркі, ён болей актуальны. І па-другое, як я разумею, Лукашенко хоча, каб нейкім чынам у гэтым дакуменце былі прапісаны канкрэтна абавязкі Масквы стварыць адзіныя рынкі энергарэсурсаў да 2025 года. Раней гэта ўжо недзе дэкларавалася, але даволі туманна. А Лукашенко пераканаўся, ён жа прыводзіць прыклад, што ў свой час, калі ён прадаў гэту іржавую трубу, як ён сказаў, Белтрансгаз, дык тады была дамова праз 5 гадоў выйсці на роўнадаходныя цэны на газ. І Масква, маўляў, прадынаміла у гэтым пытанні. Але дзе гэта запісана, у якіх паперах? Пакажыце. Мусіць, няма такіх папер, бо такая ж інтэграцыя на па паняццях пераважна беларуска-расійская. Дык вось цяпер беларускі бок хоча ўсё задакументаваць, каб Масква не адкруцілася. Ну, але ж я думаю, што расейцы таксама не дурні, і вялікае пытанне, ці яны падпішуць нешта ў траўні, ці падпішуць ва ўсякім разе ў такім фармаце, як гэта хацеў бы Лукашенко. Але вось такі хітры ход цяпер зроблены. Ну, а паглядзім, наколькі хітрасць это ўдасца. Я, можна, закрану яшчэ одну тэму, якую вот вы кранулі, пра тое, што Лукашенко рыхтуецца ўжо да сваёй выбарчай кампаніі, і вось усімі гэтымі заявамі, словамі, там, намёкамі паказвае сябе як такога незалежніка, змагара за суверэнную Беларусі, інтарэсы і гэтак далей. Калі гэта ў межах ужо такой выбарчай кампаніі, не далі як вот на гэтым тыдні праваабаронцы падлічылі, што за акцыі ў падтрымку незалежнасці Беларусі агулам штрафаў навыпісвалі на $65 000. Людзям, якія прыйшлі не супраць Лукашэнкі нешта там мітынгаваць, якія прыйшлі, як потым сказалі, жартам, нібыта яны так напісалі канал Пулто першага, той же самы, што падтрымаць Лукашэнку на перамовах, выказацца за незалежнасць, за суверэнітэт Беларусі. Вот за ўсё тое, пра што Лукашенко зараз будзе на выбарчай кампаніі сваёй гаварыць, і людзей за гэта штрафуюць. Вот нейкі такі дысананс атрымліваецца ў мяне ў галаве, не магу зразумець, што калі ты за незалежнасць, і пра гэта зараз будеш казаць сваім выбаршчыкам, і зараз гэтых жа выбаршчыкаў штрафаваць за тое, што яны падтрымліваюць цябе ў гэтым вот імкненні.
Ну, гэта для вас дысананс, а з гледзяшча ўладаў, з гледзяшча Лукашэнкі якраз усё вельмі лагічна, таму што, кладучы руку на сэрца, на гэтых мітынгаў кампліментаў у бок Лукашэнкі не гучала. Наадварот, пратэставалі супраць інкарпарацыі, але казалі пра тое, хто давёў да гэтага стану, калі вісіць вось гэты дамоклаў меч над Беларусью, а давяла вось гэта шматгадовая палітыка так званай братняй інтэграцыі з Расіі. А хто яе аўтар, хто яе архітэктар, вядома ж хто. Так што крытыка і вельмі жорсткая на адрас беларускага кіраўніка там таксама гучала, і вось з аднаго боку выступ за незалежнасць. Я думаю, што тактычна Лукашенко мог скарыстаць, седзячы ў Сочы, недзе там сказаць Пуціну, што о, глядзі, у мяне ўжо там народ на дыбкі ўзняўся, як я магу падпісваць тое, што ты прапануеш, тады мне лепей не вяртацца ў Беларусь. Гэта я фантазірую, але гэта магло быць з піяраўскіх меркаванняў скарыстана. А з іншага боку, вось атрымлівайце штрафы, ўсё пастаўлена на канвеер, таму што калі Лукашенко ўзважвае, для яго важней, што гэта ягоныя палітычныя праціўнікі. Для яго гэта ўсё пятая калона. І журналісты, і палітолагі, якія не падпяваюць, і хто заўгодна, гэта ўсё пятая калона, гэта людзі, якія так ці іначай могуць расхістаць ягоную сістэму улады. І гэта пераважвае, таму што улада для Лукашэнкі на першым месцы. Вось поўная улада, поўны кантроль над краінай, але як не парадаксальна, таму ён шчыра выступае ў якасці абаронцы беларускага суверэнітэту, таму што, ну што яму Пуцін можа прапанаваць? Лукашенко там намякаў, што мне там ключы ад нейкага склада, ў сэнсе, відаць, нейкія даброты. Так я думаю, што ён і цяпер жыве як пры камунізме, у яго ўсё ёсць. Пасаду там нейкага віцэ-прэзідэнта саюзнай дзяржавы. На што яму трэба? Сёння ты віцэ-прэзідэнт, а заўтра ты ніхто. Гэта фактычна як расійскія губернатары, якіх таксама могуць у кайданкі і гэтак далей. Ён мае поўную ўладу над даволі немалой еўрапейскай краінай. Таму Крэмль, у прынцыпе, не можа яму нічога раўнацэннага, нічога раўназначнага прапанаваць. І вось у гэтым калізія, і таму у Крамля атрымаўся аблом. Іншая рэч, гэта ўжо таксама іншая тэма, што Крэмль не адступіцца. Некаторыя думаюць, што вось там ужо Пуцін вырашыў для сябе іншым шляхам ісці, каб праблему зняць 2024 года. Там канстытуцыйная рэформа, там новы ўрад, яны цяпер усе думаюць, як там вось ацалець падчас гэтых пертурбацый і забудуцца пра Беларусі гэтыя дарожныя мапы. Я думаю, што ні халеры яны не забудуць, а будуць даціскаць. Просто у Расіі рэсурсы, у Расіі запас часу, яны будуць чакаць, пакуль, так бы мовіць, кліент саспее. Вы закранули ўсё ж таки гэтую тэму, на якую я і хацеў звярнуць увагу. Ўсё ж таки шмат пасля гэтага пісалі, што зараз, калі пачнуцца эканамічныя праблемы яшчэ большыя ў Беларусі, то Лукашенко, маўляў, ўсё ж таки нічога не застанецца, каб пачаць гандляваць па кавалку гэтай незалежнасцю, падпісваць гэтыя дарожныя мапы і гэтак далей. Як вы лічыце, вот сыходзячы з вашых слоў пра тое, што улада для яго ўсё ж таки самае галоўнае, пачнецца гэты ган, будзе здача незалежнасці па кавалках ці не? Я думаю, што ён будзе упірацца да апошняга. І так, сапраўды, ёсць небяспека, што прасядзе эканоміка, прасядзе ўзровень жыцця, ну, але ж беларусы народ цярплівы. Тут у пэўнай ступені разлік на тое, што нават калі там не 1000 з гакам рублёў, а там трошкі меней будзе заробак, ці наадварот там курс долара падскочыць і ў эквіваленце ён зменшыцца, ну, дык беларусы і на 300, і на 50 некалі долараў выжывалі, і ніякіх бунтаў не было. Таму тут, я думаю, у пэўнай ступені разлік вось на гэту цярплівасць, на апалітычнасць масы беларускага грамадства. Ну, тым болей, калі ўключыць яшчэ гэты піяр, што гэта ж нам трэба ператрываць дзеля абароны незалежнасці, не здамося імперыі. Пэўны рэсурс ёсць, але гэтага рэсурсу недастаткова. Каб узмацніць рэсурс супраціву, трэба найперш перабудоўваць эканоміку. Трэба, каб былі важныя структурныя змены, каб яна меней была залежная. Цяпер жа, глядзіце, Лукашенко па-ранейшаму, ён і бэсціць гэтых чырвоных дырэктараў, а з іншага боку ўсё адно падпісвае указы аб дзяржаўнай падтрымкі, ўжо колькі там гэтых грошай увалілі у гэтыя прадпрыемствы зомбі, толку няма, але і развітаць
развітацца з гэтым дзяржаўным сектарам неэфектыўным Лукашенко не можа. Вось у чым праблема. У кансерватызме мыслення і у боязі пераўтварэнняў. І мы не чуем сёння з вуснаў Лукашэнкі гаворкі, для яго гэта проста лаянкавае слово рэформы. А без гэтага нам ад Расіі не адбудавацца. Дарэчы, вельмі важны момент гэта інфармацыйная бяспека. І Лукашенко той же самы звяртаў на яе ўвагу на тое, што вельмі шмат рознай крытыкі і негатыву льецца з расійскіх тым же СМІ у тым ліку і даваў загад нібыта вот на сустрэчы з кіраўнікамі дзяржаўных медыа неяк так супрацьстаяць гэтаму ўсяму, там працу пераналадзіць. Бачым наступны пасля гэтай сустрэчы выпуск таго ж самага клуба рэдактароў, каго скубуць па-ранейшаму незалежныя беларускія СМІ: Еўрарадыё, Белапан, Нашу Ніву, Тутбай. А што, яны не бачаць, што працягваецца нейкія такія нападкі, нейкая інфармацыйная вайна з таго боку? Все гэтыя, я ўжо нават не кажу пра тэлеграм-каналы, адмыслова створаныя для нападак на Беларусь, але і нават такія нармальныя буйныя СМІ. Варта ўзгадаць только на ленце.ру матэрыял тут пра фашыстаў беларускіх, якія тут буяюць і ваўсю, і Лукашэнкам падтрымліваюцца. Тут усё зразумела. Ведаеце, мне вельмі падабаецца выраз французскага пісьменніка Альбера Камю. Ён некалі сказаў, што так, незалежная прэса можа быць добрая або кепскай, але вось залежная прэса, яна заўсёды кепская. Вось гэта, калі коратка, адказ на ваша пытанне. Гэты няўклюдны, архаічны, анахранічны прапагандысцкі апарат, ён жа працуе толькі паводле адмашкі. Таму мне смешна чуць, калі Лукашенко там патрабуе творчасці, аўтарскай журналістыкі. Ну, якая аўтарская журналістыка, калі там над кожным пісакам 4 рэдактары, 4 кантралёры, трэба, каб загадчык аддзела, адказны сакратар, намеснік, галоўны рэдактар падпісалі там у друк гэты матэрыял, і кожны паглядзіць, каб там не было нейкай крамолы і каб была ўлічана кан'юнктура моманту. Я, напрыклад, свае артыкулы сам пішу, сам выстаўляю ў сеціва. У нас сам пішу, сам рэдактую. Так, поўны цыкл, і гэта давер. Гэта давер, і натуральна, што дзяржаўная прэса не будзе ніколі паспяваць, таму што ім трэба ўзгадняць, таму што ім трэба азірацца, думаць, што скажа самы галоўны начальнік. А глядзіце, у гэтай вось канкрэтнай сітуацыі галоўны начальнік з Пуціным пагаварыў, нібыта там нейкі кампраміс па нафце намеціўся. Ну, асобнае пытанне, наколькі ён цвёрды, я думаю, што хісткі вельмі няпэўны кампраміс. Але тым не меней, ці самі яны скемілі, ці нейкая адмашка была, што цяпер Расію цвеліць не трэба. Ну, вось таму лепей чарговы раз перамыць костачкі там нашай Ніве, Класкоўскаму з ягонымі артыкуламі на навінах Байці, Еўрарадыё, напрыклад. Ну, зато творча яны падыходзяць да гэтага працэсу цкавання незалежных СМІ. Ну, з іншага боку, рэкламуюць. Усё ёсць піярам, акрамя некралову. Так што хай болей рэкламуюць. Дзякуй. На заканчэнне, на пачатку размовы вы сказалі, што нафтавая вайна не скончылася не з эканамічнага, а вот именно з палітычнага, паліталагічнага пункту гледжання. Так што нас чакае? Чакаюць новыя бітвы на гэтым фронце паміж заклятымі хаўруснікамі. Глядзіце, сітуацыя якая. Па-першае, сапсаваны тэлефон класічны. Лукашенко адразу пасля размовы з Пуціным тут радасна адрапартаваў, што спачатку там 300 мільёнаў кампенсуюць, потым ён ужо амбасадару Сямашку сказаў, што 420-430, і тут халодны душ, з Масквы кажуць, мы там $2 на тоне нафты скінем прэмію. Ну, цяпер высвятляецца, што нібыта з некалькімі нафтавымі кампаніямі дамовіліся без прэмій, каб былі пастаўкі. Але выглядае на тое, што ў сакавіку, ва ўсякім разе, яны будуць недастатковыя, у лепшым выпадку там на палову толькі будуць загружаны магутнасці беларускіх нафтаперапрацоўчых прадпрыемстваў. І па-другое, уявім нават, напрыклад, што цалкам згаджаюцца зняць прэмію расійскія кампаніі. Але гэта разавы крок. За год гэта, ну, калі груба так прыкінуць, 18 мільёнаў тонн, прэмія там $10, гэта 180 мільёнаў. Хай сабе Лукашенко казаў, што по 15 яны хочуць браць. Ну, там 270 мільёнаў, напрыклад. Ну, гэта нібыта на сёлета нейкі ўсё ж такі прыбытак, але ж
нафтавы манёвр расійскі до 2024 года ідзе. Прэмію можна один раз зняць, а далей ўсё, голы васар. І кошт нафты будзе узнімацца да сусветнага ўзроўню. Усё адно гэта працэс, які ўжо спыніць немагчыма. А калі хочаце падпісаць, атрымаць кампенсацыю, Москва кажа, падпісвайце гэтыя дарожныя мапы. Усё, гэта вось кола замыкаецца, ці пастка зачыняецца. Таму нічога не вырашана. І не выпадкова Лукашенко працягвае вось гэтую рыторыку сваю, такую ці то абражаную, ці то гневную. І гэта сведчанне таго, што праз нейкі час, і з газам таксама толькі на гэты год дамовіліся, Москва, відаць, не збіраецца так ісці ў кірунку гэтых агульных рынкаў, як хочацца Мінску. Таму будуць новыя цёркі, будуць новыя спрэчкі, і трэба запасацца попкорном. Ну да, і думаю, што попкорн спатрэбіцца ўжо сёння, бо Лукашенко сустракаецца з чарговая сустрэча, прафсаюзы, там не прафсаюзы, знойдзець з кім яшчэ сустрэцца бліжэйшым часам, і заўсёды будзе пад што есці попкорн. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У нас у гасцях палітычны аглядальнік інфармацыйнай кампаніі «Белапан» Александр Класкоўскі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Слухайце і глядзіце нас.